Усім прывітанне. Сёння субота, такі сонечны добры дзень, і мы вырашылі з'ездзіць у замак, які знаходзіцца недалёка ад нашага горада. Ён пабудаваны ў 16 стагоддзі. Мы хочам паглядзець, як ён выглядае. Надвор'е сёння сонечнае, але такое марознае, пакуль мы ідзем, так нават марознае. І вось там на гары бачна, як на дрэвах іней, напэўна, да? Цікавае надвор'е. Пакуль чакаем аўтобус, пакажу вам царкву. Гэта самы стары будынак у горадзе. Вось, і зараз ён на рэканструкцыі. Але яна, дарэчы, працуе. Некаторая яе частка. Вось, таму што на каляды тут было шмат людзей, і службы праводзіліся. Вось, тут яшчэ такі дворык прыгожы. Зялёнае ўсё такое, як быццам бы не студзень, не сярэдзіна студня, а вясна. Даволі доўга мы нічога не здымалі, таму што, як самі разумееце, ідзе працэс адаптацыі, працэс прывыкання да новай краіны, да новых парадкаў, да ўсяго новага. Вось, але сёння нейкае і надвор'е спрыяе, і выходныя, і наша вандроўка, што захацелася паказаць вам гэты дзень. Мы зараз на аўтобусе даехалі да гарадка Эмерталь. Вось, і тут мы перасаджваемся ўжо на другі аўтобус і едзем да замка. Прыехалі паглядзець на замак, але такі туман проста стаіць, што замак выглядае дзесьці вось прыкладна так. Я не ведаю, як у Silent Hill, да? Так. Просто паглядзіце, які туман. Вось бліжэй падыходзім, уже крыху больш бачна. І выглядае вельмі класна. Можа, ведаеш, нават і добра, што мы прыехалі ў такое надвор'е, таму што штосьці ў гэтым ёсць. Боже, проста паглядзіце, як прыгожа, які мост. І ось тут уже замак пачынаецца. Які фон прыгожы, да? Просто кайф. Ведаеце, нават туман не перашкодзіў. Нават наадварот у чымсьці. Так, гэта больш... Атмасферу стварыў. Больш атмасферна. Жосць. Яшчэ сонейка так выглядвае. Вельмі добра. Дзіма пайшоў праз такую арачку. Так прыгожа выглядае. Слухайце, тут проста вельмі прыгожа. Я не ведаю, як быццам бы мы нейкім аббатстве Даунтон. Тут вось такой нейкі ці рэстаран, ці кафе. Таксама вельмі прыгожа. Я думаю, што тут раней было нешта, я не ведаю, нейкія падворкі вось гэтага замка. І вось мы ў інфармацыі прачыталі, што гэта замак 16 стагоддзя. Вось так ён выглядае. Паглядзіце, як вясной прыгожа, летам. Вось, і што яго ў 16 стагоддзі заснавалі ці то кароль, ці то заможны чалавек са сваёй жонкай. Вось. І гэта адзін з прыкладаў вэзарскага рэнесансу. Вэзар ад назвы ракі, якая тут вось у акрузе. Проста паглядзіце, я не ведаю, у мяне зараз эмоцый столькі, як быццам бы мы ў нейкім фільме казачным. Мне падаецца, да нашага горада мы ўжо прывыклі, а тут зараз нешта новае. Вось, і, канешне, прыгажосць проста. Вось тут проста такі вайб нейкай англійскай вёскі, мне падаецца. Тут яшчэ ручаёк бяжыць.
Ось такие пейзажи. Ну, это просто невероятная прыгажость. Ось это водяный млын такі. Да, конечно. Нема словаў. Тут таксама так прыгожа, сонейка і туман. Прыгожа выглядае, вось нейкая сцяна такая гістарычная. Просто прыгажосць. І вось ведаеце, гэта ж не самае турыстычнае папулярнае месца, гэта просто звычайная вёска. Вось што мне вельмі падабаецца ў Германіі. Можна шмат казаць пра плюсы, мінусы краіны любой, але тое, што тут проста ты можаш ад'ехаць ад свайго горада літаральна 15 хвілін, і ты вось бачыш такую прыгажосць. Мне гэта вельмі падабаецца. Вось. Вельмі мала людзей. Просто літаральна 3 чалавекі, да, разам з намі. Тут кафе, нейкі юбілей мае. Так. Тут нейкі юбілей у кафе. І ўсё. А так просто пустая вёсачка. Ходзіш, глядзіш, як усё прыгожа. Вельмі класна. Паглядзіце, якая знаходка. Я такого просто ніколі ў жыцці не бачыла. Гэта хто? Гэта карпы? Ці самы? В комментариях напишут. Да, слухайте, это просто капец. Колькі іх тут вельмі шмат, да? Тут такія просто перапады. Тут горачкі, узгоркі. Просто нейкая прыгажосць. Няма іншых словаў. Я вось Диму зараз рассказываю, што ўсё дзяцінства я глядзела нямецкія казкі з маці, напрыклад, там Златавласка. Вось, і я просто думаю, што гэта прыкладна 10 тут ўсё было знята, таму што тут просто вось можна здымаць любую казку, просто паглядзіце. Тут і прырода, і вось гэтыя фахверкі, і замак. У мяне няма словаў просто. Тут таксама так маляўніча. Это прыватныя домікі такія. Вулачка ўжо просто, дзе людзі жывуць. Вось. Ну і вось такая прыгажосць. Просто горы, перапады такія. То мы чакаем аўтобус ужо ехаць у наш горад. І вось вырашылі крыху тут прыгуляцца. Бо просто замак нам не цікавы. Нам яшчэ трэба паглядзець, дзе людзі жывуць, як яны жывуць, што тут, як. Просто тыповыя мы. Мы уже приехали в наш город. Вось. Але вырашылі яшчэ прагуляцца, бо вельмі добрае надвор'е, такое сонейка. Вось. І зараз ідзем да месца такога вельмі прыгожага на беразе Везера, на беразе рэчкі. Вось. Я тут сустракалася з дзяўчынкай мясцовай, рускамоўнай, і яна мне паказала гэта месца. І вось я ўжо Диму адзін раз звадзіла вечары, паказала, і вось зараз яшчэ днём таксама вельмі прыгожа. Карацей, вось гэта месца. Тут нават на мапе Дима кажа, падпісана праменад, да? Так. Вось, і тут зараз добрае надвор'е, так паглядзіце, людзі гуляюць. А то часам у Германіі ёсць такое адчуванне, што людзі, неяк так больш дома сядзяць, ці, магчыма, працуюць, а сёння выходныя. І вось, тут яшчэ такія рэстарацыі,
І ось мне эта дзяўчына рассказывала, что тут летом, калі цёпла, вечарамі, тут просто і канцэрты, і вулічныя музыкі, і усе тут шпацыруюць, гуляюць, і стаяць розныя столікі. Вось. На пароме можна сплаўляцца па возеру. Так, дарэчы, вось. Гэта ён ці не? Напэўна, не. Напэўна, вось там ён стаіць. Там ён звычайна стаіць. Вось, і там можна сесці на паром і вось па гэтай рэчкі дапыць да бліжэйшага горада. Гэта вельмі класна. Вось гэты мост, ён раней быў дзейнічаў, і гэта быў чыгуначны мост, але зараз яго ўжо шмат год таму абрубілі з абедзвюх сторон, і ён просто такі, я не ведаю, якую ён функцыю зараз. Турыстычную, да. То есть ён просто ён ёсць. Вось такая, карацей, прыгожосць. Это вось наша галоўная плошча. Я ўжо паказвала, але яшчэ раз пакажу пад сонейкам і без каляднай ярмаркі. Вось тут калісьці быў кола агляду. Вось, а зараз гэта ўсё выглядае просто так. Людзей вельмі шмат, таму што сёння субота. Вось. Ну і зараз, што цікава, хочу вам паказаць, будзе ось тут прадстаўленне. Кожны дзень, некалькі разоў у дзень тут паказваюць казку. Наш горад знакаміты легендай, якую калісьці паклалі ў аснову браты Грым у сваёй казцы, Хамельнскі крысалоў. У ёй расказваецца пра Хамель, як у сярэднявеччы тут было проста нашэсце пацукоў, і горад вельмі пакутаваў гэтага, і таму улады горада вырашылі вызваць крысалова, пацукалова па-беларуску, які мог ім дапамагчы пазбавіцца ад пацукоў. Вось, і ён тады прыйшоў з такой дудачкай, сыграў мелодыю, і ўсе пацукі з горада сышлі. Але улады мясцовыя не заплацілі яму за гэта грошы, і таму ён пакрыўдзіўся. Вось, і праз некаторы час зноў прыйшоў з дудачкай, сыграў на ёй мелодыю, і з горада сышлі ўсе дзеці. Карацей, мы уцепліліся, бо сёння сапраўды халодна, але сонечна. Вось, і ідзем у краму. Вось, бо заўтра нядзеля, па нядзелях нічога не працуе, таму трэба закупіцца як мінімум на 2 дня. А яшчэ пойдзем здаваць бутэлькі. Гэта ўжо наша 3-я партыя, да? Вось. Самая вялікая. Да, это нешта мы... Гэта за колькі, Дзіма, мы з табой напілі? Тыдзень які? Не, больш, напэўна. 2 тыдні, напэўна. Вось у нас столькі бутэлек, і мы зараз, я пакажу, як мы будзем іх здаваць, і колькі мы за гэта атрымаем грошай. Ось такі вечаровы горад. Прыгожае зараз святло. І ўжо наш аўтобус праз хвіліну. А вось гэта, дарэчы, вароты ў горад. Вельмі старыя, захаваліся. Вось гэта першая там была вежа, і вось другая. Вось уже прыйшлі ў краму. Называецца Рэве. Мы спачатку здадзім бутэлькі. Вось, атрымаем за гэта чек, і ўжо потым будзем закупацца. Вось такі чек мы атрымалі на 6 еўра. І мы проста можам ім зараз разлічыцца ў гэтай краме. Ось такія заробкі. Карацей, мы ўжо вось закупіліся. І едзем дадому. Так і прайшоў наш дзень. Дзякуй, што правялі яго разам з намі. Мы ўжо паедзем дадому.
І будемо завтра відпочивати, бо завтра неділя і нічого не буде працювати. Ось. Тому щиро дякую за прогляди. Сподіваюся, що такі відео ми будемо робити частіше. До зустрічі. До зустрічі.